Сёлета ў Гомельскай вобласці плануецца пабудаваць 475 тысяч квадратных метраў жылля. З іх 76 тысяч – індывідуальнае жыллёвае будаўніцтва. Гэтаму накірунку асаблівая ўвага многія сем'і мараць менавіта аб уласным доме. Сёння падчас калегіі камітэта па архітэктуры і будаўніцтве Гомельскага аблвыканкама падкрэслілі, патрэбы людзей, якія жадаюць пабудаваць прыватнае жыллё, неабходна па магчымасці задавальняць. Зараз у Гомельскай вобласці звыш 5 тысяч зямельных участкаў, а ў чарзе на іх атрыманне прыкладна 2150 чалавек. Большасць людзі, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. У Мазыры, напрыклад, індывідуальнае жыллёвае будаўніцтва вядзецца ў 10 мікрараёнах. На стадыі будаўніцтва 1650 прыватных дамоў. Сёлета ў планах пабудаваць 22,5 тысячы квадратных метраў такога жылля. Актыўна ўзводзяцца таунхаузы, іх будаўніцтва дазваляе эканоміць плошчу. Выглядаюць яны вельмі эстэтычна і, галоўнае, выконваецца самая важная задача. Людзі атрымліваюць доўгачаканае прыватнае жыллё. Вакруг горада в основном по генплану это выход на пахотные земли, поэтому мы сегодня работаем очень плотно над уплотнением застройки в рамках 357 указа, инвентаризация старых строений для того, чтобы собственнику или понудить привести в состояние нормальное свои строения, или же реализовывать для того, чтобы приходил новый собственник, новый застройщик на эти территории.